Сталі вядомы новыя дэталі апошніх дзён сына Лідіі Ярмошынай. Вакол смерці Аляксея Ярмошына ходзіць шмат легендаў, але цяпер блізкі сябар не вытрымаў і распавёў нашай Ніве, што бачыў на ўласныя вочы. Калі цела Аляксея знайшлі, яно ўжо было ў стадыі раскладання. Сябра згадвае, што ў жыцці Ярмошына было вельмі шмат стрэсаў і найперш праз канфлікты з маці. Стаўленне маці Лідіі да сына хлопец параўноўвае з вартаўніком на зоне, бо тая не давала яму і кроку ступіць, а каб дасягнуць сваіх мэтаў, пастаянна яго шантажавала. А маніпуляваць насамрэч было чым, бо падчас працы пракурорам Аляксей Ярмошын ні за што пасадзіў некаторых людзей, проста за зорачкі на пагонах. І за 2 тыдні да смерці ў яго была гістэрыка, ён плакаў, казаў, што яму па начах сняцца тыя людзі, якіх ён пасадзіў, называў іх крывавымі хлопчыкамі. Дарэчы, з пракуратуры Ярмошын сышоў праз скандал, бо злавілі на атрыманні грошай, але маці гісторыю замяла, і ён перайшоў у адвакаты. Сябра Аляксея перакананы, што менавіта пасля гэтага ў яго галаве адбылася трансфармацыя, і ён нарэшце зразумеў і пачуў, як іншыя людзі адгукаюцца пра іх сям'ю.